Стрэс бывае карысным. У якім выпадку раскажу крыху пазней, бо ў цэлым, канешне, ён наносіць нам сур'ёзны урон не толькі ў самім моманце стрэсу, але і ў цэлым моцна шкодзіць арганізму. Ведаю, даражэнькія, што складана пазбягаць стрэсу, жыццё сучаснай жанчыны імі поўніцца, я таксама не выключэнне, таму і вырашыла разабрацца з гэтай тэмай і падзяліцца з вамі. Будзем вучыцца пазбягаць стрэсаў, і, як не дзіўна, дапаможа нам у гэтым звычайны чайнік. Сёння ён не толькі напоіць нас духмянай гарбаткай, прапаную заварыць зараз кожнай, але і стане такім сімвалам, правобразам нас саміх. Ну што, гатовыя? Будзем змагацца са стрэсам, гэта магчыма. Жанчыны надеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінова, радая, што мы зноў сабраліся на наш дзявочнік. Мы ўжо размаўлялі з вамі пра здароўе і што пра сябе неабходна клапаціцца. Сёння будзем змагацца з распаўсюджанай прычынай нядугу стрэсам. Калі вы надта занятыя і не знаходзіце часу, каб паклапаціцца пра сябе, рана ці позна вы не зможаце клапаціцца і пра іншых. А гэта наша асноўная роля, наша суперздольнасць, дзяўчаткі. Мы створаныя так, каб дбаць пра навакольных. Без гэтай функцыі мы страчваем сябе. Таму нам проста неабходна своечасова праходзіць тэхагляд і заўсёды быць на хаду. Ведаеце, што вы такія ж каштоўныя, як і ўсе астатнія. Калі Бог ствараў цябе, Ён думаў пра кожную дробязь, як ты будзеш выглядаць, з якім ты будзеш характарам. Ты вельмі дарагая для яго, і ён клапоціцца пра цябе і хоча, каб ты таксама клапацілася пра сябе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Уявіце сабе, што мы чайнікі. Так, менавіта чайнікі. Зверху ў нас крышачка, і калі яе зняць, там адтуліна, у якую наліваюць ваду. Толькі заліўшы ваду ў чайнік, мы зможам накіпяціць гарбаты. Гарбату мы любім, праўда? Часта п'ем яе разам, можна вось проста зараз паставіць чайнік і папіць гарбату пад нашу размову. Дык вось, калі кіпень гатовы, мы наліваем яго ў кубачак ці заварнік праз носік. Якім жа будзе наша расчараванне, калі заварка ўжо насыпаная, а чайнік пусты? Мы не зможам наліць вады ў кубак. Разумееце, чайнікам можна карыстацца толькі тады, калі ён напоўнены. І мы такія ж. Мы павінны быць напоўненымі, каб мы маглі выліваць, аддаваць у жыцці іншых людзей, у іх кубкі. Вядома, мы мусім напаўняць наша фізічнае цела ежай, вадой, дадатковымі вітамінамі, каб заставацца моцнымі. І такім жа чынам мы павінны быць напоўненыя духоўна і эмацыйна, каб працягваць выліваць і клапаціцца пра іншых людзей. Дык што ж нас спустошвае і забірае сілы? Калі чалавек пражывае стрэсавую сітуацыю, у яго актывуецца нервовая, сардэчна-сасудзістая і эндакрынная сістэмы. Змяняюцца ўсе формы абмену рэчываў, перанастройваецца імунная сістэма, запускаюцца працэсы, неабходныя для выжывання. Іншымі словамі, калі мы адчуваем стрэс, наша цела выпрацоўвае хімічныя рэчывы, якія дапамагаюць быць хуткім, пільным, каб мы маглі справіцца з ім. І чым даўжэй мы знаходзімся ў стрэсе, тым больш гэтыя хімічныя рэчывы перапаўняюць наша цела. Калі гэта адбываецца занадта доўга, наша цела вельмі стамляецца. І мы нават не можам ясна думаць. Вы калі-небудзь былі настолькі стомленымі, што не маглі ясна думаць? Калі гэта адбываецца, вы можаце адчуваць сябе недзеяздольнымі або эмацыйна замарожанымі, нічога не адчуваць.
Хімічныя рэчывы таксама могуць нанесці шкоду чалавечаму арганізму, калі яны надта доўга знаходзяцца ў ім. У рэшце рэшт яны правакуюць хваробу. Вось як цікава атрымліваецца. Кароткі стрэс дапамагае нам сабрацца і зрабіць нешта карыснае. Такі від стрэсу называецца эўстрэс. Гэта, хутчэй, нейкае пазітыўнае, яскравае ўражанне ў нашым жыцці. Вы ж ведалі, што ад пазітыўных рэчаў мы таксама атрымліваем стрэс? А вось калі стрэс цягнецца доўга, арганізм накаплівае адмоўныя эмоцыі, мы пачынаем хварэць. Гэта завецца псіхасаматыкай. Дык як жа нам пазбягаць стрэсу і клапаціцца пра сябе? Трэба менш думаць пра свае праблемы. Негатыўныя думкі наганяюць стрэс. Чым больш увагі чалавек надзяляе праблемам, тым мацней гэта адлюстроўваецца на яго псіхічным і саматычным здароўі. Памочнік парэкамендаваў нам чаго не рабіць. Адпаведна, трэба рабіць супрацьлеглае, думаць пра добрае. Не так проста заняць свае думкі нечым прыемным, калі ў галаву лезе негатыў. Каб спраўляцца з гэтым, нам трэба ведаць сябе. Займіцеся самапазнаннем. Што цябе напружвае або засмучае? А што дапамагае табе адчуваць сябе расслабленай і шчаслівай? Назірай за сабой, прыслухоўвайся да сябе, звяртай увагу на тое, як ты сябе адчуваеш і што думаеш. Проста зараз спыніся на імгненне, заплюшчы вочы і адсачы, што ты адчуваеш. Ты пачуваешся спакойнай, усхваляванай, засмучанай, трывожнай ці нейкай іншай? Падумай, што можа выклікаць у цябе такое пачуццё. Расслабся і дыхай глыбока. Думай пра нешта прыемнае. Як сябе адчувае тваё цела? Яно расслабленае ці ёсць напружанне ў некаторых месцах? Заўваж іх, пастарайся расслабіць і проста працягвай слухаць. Быць жанчынай – дар Божы. Нашыя пачуцці важныя. Яны як бы перадаюць прывітанне нам ад нас саміх. Паведамляюць, як у нас справы. Важна і класна разумець свае пачуцці, не ігнараваць іх, не хаваць. Нават пражыўшы негатыўныя эмоцыі, злавіўшы сябе на маркоце, роспачы ці раздражнёнасці, мы можам стаць для сябе падтрымкай у такі момант. Так, ты можаш падбадзёрыць сябе добрым словам. Таксама псіхолагі раяць запісваць думкі, калі накрывае эмацыйная хваля. Праз некаторы час перачытайце напісанае, гэта дапаможа глыбей зразумець праблему, размежаваць галоўнае і другаснае, не такое важнае. Калі вы прыслухоўваецеся да таго, што адбываецца ў вашым сэрцы, вы можаце зразумець, што вам патрэбна. Магчыма, вам трэба падзяліцца сваімі думкамі і пачуццямі з кімсьці, каму вы давяраеце. Магчыма, вам спатрэбіцца папрасіць у кагосьці дапамогі. Магчыма, ў нейкіх вашых адносінах ёсць тое, што засмучае вас, і трэба паразмаўляць пра гэта. Увогуле, у стрэсавай сітуацыі важна не закрывацца, камунікаваць з тым, з кім вам прыемна размаўляць, выгаворвацца. Выказаная і выслуханая праблема – гэта першы крок да яе рашэння. Яшчэ адзін спосаб зменшыць стрэс – знайдзіце час на хобі. Даўно закінутыя альбо новыя захапленні дапамогуць пераключыцца з негатыву на пазітыў. А яшчэ важна рэгулярна прыбірацца дома. Здавалася б, калі на душы цяжка, то зусім не да гэтага. А вось парадак у хаце і ў галаве узаемазвязаныя. Сумбур у рэчах адлюстроўваецца ў заблытаных думках і пачуццях. Не адмаўляйцеся ад таго, што прыносіць радасць і задавальненне. У перыяды эмацыйнай нестабільнасці важна атрымліваць станоўчыя эмоцыі. Для гэтага зноў жа трэба бліжэй пазнаёміцца з сабой. Бог стварыў нас рознымі. Тое, што засмучае мяне, можа пакінуць вас абыякавымі. А тое, што прыносіць стрэс вам,
можа ніяк не ўздзейнічаць на мяне. Также і розныя рэчы супакойваюць нас, падбадзёрваюць і напаўняюць. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Падумайце, што вам падабаецца рабіць. Якія рэчы вас супакойваюць і робяць шчаслівымі. Напрыклад, я люблю наведваць выставы і тэатр. Гэта дапамагае пераключыцца, а яшчэ знайсці нейкія метафары ў творцаў і паразважаць, як яны стасуюцца з маім жыццём. Нешта перамяніць адносна сябе. Часам такія паходы даюць мне адкрыцці, часам дазваляюць экалагічна пражыць эмоцыі, не выплеснуўшы іх на блізкіх, і абнуліць свае перажыванні. А яшчэ я люблю шпацыраваць у цішыні, глядзець у неба і размаўляць з Богам. У такія моманты мне зусім не хочацца нічога прасіць у яго, ці задаваць пытанні, шукаць тлумачэнні. Хочацца толькі дзякаваць і пералічваць яго дабраславенні. Што б не адбывалася ў жыцці, заўсёды можна знайсці дзівосныя рэчы, якія Бог дае нам штодня. Калі вы пачнеце пералічваць іх перад ім, то самі здзівіцеся, як іх шмат. Удзячнасць мяне асабіста вельмі напаўняе і расслабляе. Вось некалькі пытанняў, якія падвядуць цябе, дарагая дзяўчынка, да таго, што можа цябе напоўніць. Падумай. Ты пачуваешся лепш у адзіноце ці з іншымі людзьмі, а можа з нейкімі жывёламі? Ты больш любіш праводзіць час дома ці на дварэ? Табе падабаюцца энергічныя заняткі ці расслабляльныя? Табе хочацца, каб было ціха ці шумна, цёмна ці светла? Табе падабаецца рэфлексаваць, шмат думаць ці адпачыць ад разважанняў? Ты любіш планаваць цікавыя заняткі ці рабіць іх спантанна? Ці ёсць пэўныя рэчы, якія табе падабаецца бачыць, чуць, нюхаць, смакаваць або адчуваць? Ты можаш мець гэтыя рэчы ў сябе дома, ці на працоўным месцы, ці нават насіць з сабой у сумцы або кішэні? Гэта цікавая ідэя. На наступны запіс перадачы я прынясу піражкі з яблычным павідлам. Ты ж машына, ты не можаш іх з'есці. А я і не збіраюся. За акном насупраць майго стала пякарня. Я часта назіраю, як з яе выходзяць людзі з піражкамі. Яны заўсёды вясёлыя і задаволеныя. Заходзяць сумнымі, заклапочанымі, а выходзяць расслабленымі з усмешкамі. Я таксама набуду піражкі, буду глядзець на іх і радавацца, як людзі за акном. Класная ідэя, робат. Дзяўчаткі, спадзяюся, вам таксама дапамаглі пытанні і да галавы прыйшлі свае спосабы напаўнення чайніка. Дарэчы, адзін з дзейсных метадаў праганяць стрэс – гэта танец. Прапаную проста зараз парухацца і выплеснуць усе свае перажыванні. Радуйся
і слав Його, на гуслях заграємо. Хай гори зрадуються всі, хай пляскають в долоні реки, бо Пан іде судить землю, судить Он буде справедливо. Радуйся і слав Його, на гуслях заграємо. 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 У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі. Я, Тацяна Немчанінова, сардэчна запрашаю вас паразважаць над духоўным складнікам стрэсу і перамагчы гэты непрыемны стан. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў. І хто застаецца ў любові, застаецца ў Богу і Бог у ім. Піша апостал Ян у сваім першым пасланні. Бог прымае вас і любіць такімі, якія вы ёсць. Калі вы робіце памылкі і просіце ў яго прабачэння, ён даруе вам вельмі хутка. Ён моцна любіць цябе, дарагая дзяўчынка. Ты можаш падбадзёрваць сябе гэтымі словамі. Бог любіць мяне, радуецца мне і даруе мне. Ён хоча, каб ты таксама любіла, прымала і прабачала сябе, калі нешта зрабіла не так і асэнсавала гэта. Быць жанчынай – дар Божы. Калі Ісус жыў тут на зямлі, ён сказаў: «Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ўдосталь». Гэта значыць столькі, колькі патрэбна ў поўнай меры. Толькі падумайце, сам Ісус хоча, каб вы і я мелі ўсяго дастаткова і ні ў чым не мелі патрэбы. Каб нам хапала ежы, вады, сну, радасці, адпачынку, вольнага часу. А мы не можам жыць поўным жыццём, калі не будзем клапаціцца пра сябе. Вы можаце навучыцца жыць збалансаваным жыццём, рабіць не толькі тое, што ад вас патрабуецца, агулам гэта клапаціцца пра іншых, але і тое, што вам падабаецца. Гэтага хоча Господ. Бо калі жыццё збалансаванае, калі атрымліваем тое, што радуе непасрэдна нас, мы і пра іншых клапоцімся з большым жаданнем і энтузіязмам. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Твае пачуцці важныя для Бога. Ён шкадуе цябе, калі ты знаходзішся ў прыгнечанасці, ў стоме, ў зацяжным стрэсе, і ён прапануе рашэнне. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я дам вам супачынак. Дарагая дзяўчынка, убач зараз, што ты не адна. Ускладзі свае турботы на Ісуса. Ён побач, і ён гатовы ўзяць твой цяжар. Чаму ты адчуваеш сябе стомленай і абцяжаранай? Магчыма, таму, што робіш занадта шмат спраў. Ці можа ты абцяжараная пачуццём віны? Ці спробамі дагадзіць Богу, выкананнем мноства правілаў? Калі ў цябе вельмі шмат задач і людзі чакаюць ад цябе зашмат, падумай, ці сапраўды табе трэба рабіць усё гэта? Ці сапраўды ты павінна дагаджаць гэтаму чалавеку? Магчыма, варта адмовіцца ад часткі абавязкаў. Магчыма, табе трэба навучыцца гаварыць «не» і лепш планаваць свой час, не забіваць яго пад завязку. Табе не абавязкова самой прымаць гэта няпростае рашэнне. Якія справы неабходныя, а якія можна пакінуць? Запытайся пра гэта ў Бога.
Ён дае нам пакліканне, заданні і служэнні, ён мае пэўныя чаканні ад нас. Але ў адрозненне ад чалавека, ён ведае нашыя магчымасці. Да міліметра. Ён ніколі не дае нам больш, чым мы можам. Ён стварыў нас і ведае, што нам патрэбны адпачынак, у тым ліку эмацыйны і душэўны. Такім чынам, у любы час ты можаш спытаць у Бога, ці хоча ён, каб ты рабіла канкрэтна гэту справу. І яшчэ, калі ты адчуваеш сябе спрацаванай і абцяжаранай, табе трэба навучыцца прасіць дапамогі ў іншых. У пасланні да галатаў чытаем: «Насіце цяжары адзін аднаго і гэтак споўніце закон Христовы». Вам падабаецца клапаціцца пра іншых? Дазвольце і ім клапаціцца пра вас. А таксама прасіце дапамогі ў Бога. У першым пасланні Пятра чытаем: «Усе турботы свае ускладайце на яго, бо ён клапоціцца пра вас». Дык як ускласці свае турботы на Бога? Ты можаш прыйсці да Ісуса і пагаварыць з ім. Яго рукі шырока адкрыты. Паспрабуй знайсці прыемнае, ціхае месца, дзе ты можаш гаварыць да яго і уважліва слухаць адказы. Нават калі ты не адчуваеш яго прысутнасці, так бывае, не заўсёды мы настроеныя да канца на Божую хвалю, ён усё адно побач. Ісус гатовы ісці разам і дапамагаць несці твой груз. Ты нават можаш папрасіць яго дапамагчы табе зразумець, як моцна ён любіць цябе, даруе і прымае. Дарагая дзяўчынка, давай пачнем малітву разам. Дарагі Господ, дзякуй, што ты тут. Дзякуй, што заўжды гатовы выслухаць і прыняць мяне. Дзякуй, што ты клапоцішся пра мой стан і мой адпачынак. Дапамажы мне таксама ставіцца да сябе з клопатам, разумна размяркоўваць свой час. Дапамажы разумець, якія заданні ад цябе, а ад якіх мне варта адмовіцца. Божа, я асабліва зараз прашу за тых дзяўчат, якія стаміліся, выгарэлі, пачуваюцца спрацаванымі і абцяжаранымі. Дазволь ім ускласці свае цяжары на цябе. Мы ведаем, што ты ніколі не даеш панад сілай. Калі ласка, Тата Нябесны, аднаві нашыя сілы, распраў крылы і дапамажы быць напоўненым чайнікам, каб мы не пераграваліся і маглі паіць іншых. Слава табе і хвала, адзіны Господ. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўлялі пра жыццё ўдосталь, якога ад нас хоча сам Бог. Гаварылі пра адпачынак у Ісусе і перакладанне на яго сваіх турботаў. Прыслухоўваліся да сябе і шукалі тое, што напаўняе нас. Таму і завершыць хочацца на прыгожай ноце. Веру, што гэты верш Уладзіміра Караткевіча прынясе вам задавальненне. Вагенчык у яблычным садзе, як вецер дыхне па начах. Яблыкі чыстым градам са стукам ляцяць на дах. Тут так прытульна і ціха. Тут добры такі народ, як быццам засталася ліха за шуламі гэтых варот. Тут цягне жыць і кахаце. Тут добра так, як нідзе. У старасветскай хаце, у дзедаўскім родным гняздзе. Бо з гэтай няяркай зямліцы, з абрываў рудых, з лугоў, з садоў у начной расяніцы наш корань у свет пайшоў. Блукаем па свету самі, часам звяртаючыся ў сад, каб слухаць, як начамі яблыкі ў дах стучаць. Скарбонка. Няхай гэты утульны пейзаж стаіць у вас перад вачыма і супакойвае. А я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з надзеяй, што наш час разам быў для вас прыемным і карысным. Зычу вам знайсці супакой у Ісусе і памятаць, што Ён любіць і захапляецца вамі такімі, якія вы ёсць. І Ён дапаможа вам клапаціцца пра сябе. Калі я магу нечым дапамагчы, буду рада. Толькі напішыце ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі.
Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі». Паштовая скрыня 48, індекс 224 020, горад Брэст 20. Да пабачэння і дабраславёнага дня.